Под Лепелем браконьер сбил машины инспектора природоаховы и погрожал расправой. Выдатника покарали за злив задания у ЦТ, а Пашинян подтвердил выход Армении из АДКБ и послал Лукашенку. И увага, завтра Беларусь может накрыть шторм. За вас подобайки и комментары, а мы починаем. У Барысаве супрацоўнік Дзяржаўтаінспекцыі затрымалі 51гадовага мясцовага жыхара на скрадзеным аўта. Як высветлілася, мужчына сеў за стырно чужой машыны ў стане моцнага алкагольнага ап'янення. Алкатэстар паказаў больш за 1,5 праміля. Пры гэтым кіроўца наогул не меў правоў. Цяпер парушальніку ізалятары часовага ўтрымання, а легкавік на ахоўнай стаянцы. Следчы ўжо завялі на мужчыну крымінальную справу. Следчы камітэт расследуе крымінальную справу ў дачыненні да 37гадовага жыхара Лепельскага району. Падчас рэйду інспектары прыродааховы спынілі ягоны Volkswagen і знайшлі ў салоне тушу застрэленага ваўка. Каб пазбегнуць адказнасці за незаконнае паляванне, мужчына сеў за стырно і наўмысна збіў аднаго з супрацоўнікаў, пасля чаго збег. Затрымаць уцекача змаглі толькі з дапамогай ДАІ, аднак нават пасля гэтага агрэсіўны кіроўца не супакоіўся і пачаў пагражаць інспектарам расправай. Цяпер зламыснік, які раней ужо меў судзімасць, узяты пад варту. Ягоная маёмасць арыштаваная, а за гвалт у дачынення да службовых асобаў яму пагражае сур'ёзны тэрмін. Белтэхагляд падвёў вынікі працы за травень. У мінулым месяцы дазвол на ўдзел у дарожным руху атрымалі амаль 175 тысячаў аўтамабіляў. Гэта практычна на ўзроўні мінулага года. Большасць з іх належыць фізічным асобам. Аднак кожная 8-я машына правярання праваліла. Усяго спецыялісты дыягнастычных станцый выявілі звыш 35 тысячаў розных пашкоджанняў і дэфектаў. Што цікава, праблемы знайшлі нават у 422 электрамабіляў. Сярод галоўных парушэнняў непаладкі з фарамі, тармазамі, а таксама хібы ў рулявым кіраванні. Ва ўшацкім раёне праца з балгарку скончылася трагедыяй. Загінуў 64гадовы мужчына. Як высветлілі эксперты, пенсіянер працаваў у двары прыватнага дому і чысціў метал ад іржы. Каб абараніцца ад пылу, ён павязаў на шыю і галаву хустку з тканіны. У нейкі момант яе свабодны край трапіў у насадку інструмента, якая круцілася на высокіх абаротах. Вал імгненна наматаў тканіну і зацягнуў пятлю. Мужчына памёр ад удушша яшчэ да прыходу дапамогі. Судова-медычная экспертыза паказала, што загінулы быў цвярозы. Спецыялісты нагадваюць, хвілінная няўважлівасць пры працы з электраінструментам можа каштаваць жыцця. А камітэт дзяржкантролю Магілёўскай вобласці выкрыў буйную схему бюджэтных парушэнняў, у якой замяшаны адразу 19 службовых асобаў. Фігурантамі справы сталіся работнікі цэнтраў забеспячэння дзейнасці бюджэтных арганізацый у Магілёўскім і Крычаўскім раёнах. Правяранне паказала, што чыноўнікі наўмысна завышалі патрэбы на заробкі і надбаўкі, парушалі правілы дзяржзакупаў і працэдуры вяртання грошай ад прадпрымальніцкай дзейнасці. У выніку КДК ўжо скараціў лішне запланаваныя выдаткі на 500 000 рублёў. Цяпер кантралёры прымаюць захаду ў спагнанні яшчэ 300 тысячаў рублёў, якія былі атрыманыя незаконна. Усе 19 асобаў прыцягнутыя да дысцыплінарнай адказнасці. Рэспубліканскі інстытут кантролю ведаў ануляваў вынікі цэнтралізаванага тэставання для аднаго з абітурыентаў. Падлетак з Берасцейскай вобласці падчас іспыту па матэматыцы сфатаграфаваў экзаменацыйны варыянт і выклаў яго ў тэлеграм-чат. Спецыялісты ўжо вылічылі і самого парушальніка, і адміністратараў суполкі. Хлопец быў выдатнікам, меў узорную характарыстыку, а сярэдні бал яго атэстату складаў 9,1. Наступнае паседжанне камісіі ў справах іншых парушальнікаў адбудзецца ўжо заўтра, 6 чэрвеня. Абітурыентам нагадваюць, любыя гаджеты ад смарт-гадзіннікаў да разумных акуляраў на экзамене пад строгай забаронай. Старшыня Вярхоўнага суда Андрэй Швед публічна прызнаў праблему з некампетэнтнасцю ў беларускіх судах. Выступаючы перад калегамі на Віцебшчыне, ён заявіў пра рост колькасці адменаў і змяненняў прысудаў у крымінальных і цывільных справах. Каб уратаваць сістэму ад кадравага голаду, Швед прапанаваў узмацніць ідэалагічную апрацоўку студэнтаў-юрыстаў. Пры гэтым сур'ёзнае зніжэнне якасці правасуддзя кіраўнік Вярхоўнага суда чамусьці не звязвае з канвеерным вынясеннем рэпрэсіўных і палітычных прысудаў, а таксама здарэннямі накшталт абсурдных судоў над мёртвымі, што займаюць цяпер асноўны працоўны час суддзяў.
Арменія блізкая да канчатковага выхаду з пракрамлёўскага вайсковага блоку АДКБ. Пра гэта на перадвыбарчых дэбатах рэзка заявіў прэм'ер-міністр Нікол Пашыньян. Кіраўнік армянскага ўраду эмацыйна адказаў прарасійскім апанентам, падкрэсліўшы, што лёс краіны будуць вырашаць не замежныя агенты, а сама Арменія і яе армія. Пры гэтым Пашыньян асобна згадаў менскага дыктатара, заявіўшы, цытата: «Мы не дазволім, каб Лукашенко зноў стаў нашым гарантам». Нагадаем, Арменія замарозіла чалецтва ў АДКБ у 2024 годзе, пасля таго, як Нагорны Карабах перайшоў пад кантроль Азербайджану, што выклікала масавы ад'езд армянаў. Цяпер, нягледзячы на адкрытыя пагрозы з боку Пуціна і Лукашэнкі паўтарыць у Арменіі ўкраінскі сцэнар, краіна цвёрда трымае курс на выхад з-пад крамлёўскага ўплыву. Таемны візіт у Менск кіраўніка французскай выведкі Нікаля Лернера, здзейснены на даручэнне Эммануэля Макрона, застаецца ў цэнтры ўвагі аналітыкаў. Як стала вядома медыям, Парыж перадаў Александру Лукашэнку жорсткае папярэджанне пра наступствы ў выпадку новага ўварвання ва ўкраіну з беларускай тэрыторыі. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў у эфіры нашага тэлеканалу адзначыў, што Францыя адзіная ядравая дзяржава ў еўразвязі. Гэткім чынам адказала на сумесныя расійска-беларускія вайсковыя ядравыя вучэнні. Пры гэтым галоўным адрасатам ультыматуму ёсць Крэмль, бо менавіта Масква цалкам кантралюе ядравыя кнопкі. Сам Лукашенка, чый суверэнітэт у замежнай палітыцы зведзены да мінімуму, ад Крамля візіт не хаваў. Для дыктатара, які звыкся прадаваць свае паслугі пасярэдніка, прыезд высокапастаўленага французскага гостя – гэта толькі спосаб пацешыць уласнае самалюбства і прадэманстраваць свету сваю уяўную значнасць. У беларускіх гарадах усё часцей заўважаюць дзікіх жывёлінаў. Ласі ў Менску, дзікі ў Магілёве і лісы ў дварах сталі звыклую з'яву. Як тлумачаць эксперты, звяры ідуць да людзей праз разрастанне гарадоў, звыклыя міграцыйныя шляхі і лёгкі доступ да сметніцаў. Аднак, калі ў Еўропе праблему вырашаюць прэвентыўна з дапамогай адмысловых кантэйнераў і экадукаў, то ў Беларусі прыгожых рашэнняў чакаць не выпадае. Грамадскі экалагічны сектар у краіне цалкам знішчаны рэжымам, а камунальныя і экстранныя службы проста не маюць сродкаў для гуманнага атлову. Паводле прагнозаў, улады абяруць звыклы шлях. Замест развіцця інфраструктуры дзікіх жывёлінаў будуць проста адстрэльваць. Беларусь апынецца ва ўладзе актыўных атмасферных франтоў. Ужо заўтра, 6 чэрвеня, краіну чакаюць кароткачасовыя дажджы. Месцамі пройдуць навальніцы і моцныя залевы. Тэмпература паветра ўначы складзе ад 13 да 18 градусаў цяпла, а ў дзень слупкі тэрмометраў пакажуць да плюс 24. На ўсходзе да 28 цяпла. У Менску таксама чакаюцца дажджы і навальніцы, ў дзень у сталіцы да плюс 22. Сапраўдны ўдар стыхіі прагназуецца на 7 і 8 чэрвеня. Праз актыўны цыклон на ўсходзе Беларусі пройдуць зацяжныя і вельмі інтэнсіўныя залевы. Месцамі можа выпасці амаль месячная норма ападкаў. Будьце асцярожныя. І гэта былі ўсе навіны на сёння. Калі бяспечна, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. У студыі для вас працаваў Руслан Ігнатовіч. Беражыце сябе.